Набыць улюбёны пральны парашок заўсёды можна за палову кошту. У якой-небудзь краме на яго абавязкова будуць зніжкі. Вось персіл стаіць за 20 рублёў, а ў іншай краме за 12, а тое і за 10. А вось капсулы 58 рублёў, і яны ж за 28. Из политики, которая была там 10 лет назад, на акции надо впарить что-то ненужное, акция действительно стала инструментом продвижения как новых товаров, которые качественные, но хотят попасть на рынок, так и уже привычных брендов. Такі ж лайфхак і для аматараў кавы. Не хадзіце па каву адмыслова, як на злосць зніжак не будзе. Купляйце яе, калі бачыце зніжкі на 30-50%, нават калі кава пакуль вам і не патрэбная. Пару тыдняў яна выдатна пастаіць у герметычным пакунку. Або ідзіце на камароўку, там яна заўсёды таннейшая, чым у крамах. Дарэчы, садавіна і гаротніна таксама. Вот по 2 рубля. Тут колеблется. В Европе там около 4 рублей. А тут от 2, даже от рубль 90 до 6. Огурки за 3 рублі, памідоры за 2, а яблыкі за рубель 80. А пад канец дня можна згандлявацца на зніжку на паў рубля ці рубель, або свініну знайсці за 6 рублёў за кілаграм. Вось я толькі што набыла гэтае малако. Яно абсалютна аднолькавае. За гэта я сплаціла рубль 49, а за гэта рубль 39. 10 копеек розніцы. А ўсё таму, што гэта уласная гандлёвая марка супермаркету. У іх аднолькавы вытворца, аднолькавы склад і нават пакункі аднолькавыя. Але кошты на прадукты уласнай гандлёвай маркі самыя нізкія сярод аналагічных тавараў. У Гіпа гэта тавары пад брэндам «Очень», у Грыні местная известная, у Алмі «I'm Happy», а ў некаторых яны ідуць пад назвай гандлёвай сеткі. Яшчэ эканамічны варыянт, якім мала хто карыстаецца, закупацца ў танных дыскаунтарах на тыдзень. В Беларуси формат гипермаркета, гипердискаунтера не работает. Всю жизнь белорусы считали, что гипермаркет – это такой супермаркет, просто с немножко расширенным ассортиментом. То есть вот эта вот политика приехать, закупиться там на неделю, на 2 недели у нас не прижилась совершенно. Між тым мы знайшлі тут алей за 1 рубель 70 копеек за літр, кансерваваны горошак за 1,5 рубля, згушчанае малако за 2 рублі, а гуртам будзе нават танней. Отличный способ сэкономить – это в целом ограничивать свой бюджет на одну покупку, не разбивая его на товарные позиции, не ориентируясь на цены конкретных товаров, а понимая, что, например, больше 20 рублей на эту покупку в этот день я потратить не могу. Калі параўнаць кошты на асобныя тавары ў розных месцах, то відаць, што мандарыны ўсё ж лепш купляць на рынку. Самы танны горошак прадаецца на акцыі ў краме Еўракэш, а кава на рынку ці ў Еўракэшы. Калі вам трэба карміць не толькі сябе, але і хатніх гадаванцаў, то зэканоміць складаней. Можна браць танны корм, але ён горш насычае жывёліну і гадаванец з'ядае яго больш. Яўген спрабаваў эканоміць на даражэйшым корме. Его цена за килограмм в развес, например, 18,60. При этом всем норма кормления в день – это 40 грамм. Итого в месяц у меня уходит порядка 25 рублей на одну кошку. А з танным кормам котка наедала на 44 рублі на месяц. Акрамя таго, танней купляць корм вялікімі пакункамі, аптымальна вагой 5 кілаграмаў. Цена за маленькую упаковку 15,70. Итого за килограмм мы получаем порядка 52 рублей. Если мы покупаем по кочкам, например, 5 килограмм, то цена за килограмм будет уже в районе 30 рублей. І не пропускайце зніжак. Тут яны, прыкладам, пры начной замове на сайце даходзяць до 30%. І не трэба перажываць, што вам даводзіцца эканоміць на ежы. Паводле даследавання кампаніі Нільсэн, сёння эканомяць амаль 70% беларусаў. З іх прыкладна палова на прадуктах і адпачынку, больш траціны на адзенні. Але жорстка ашчаджаць пастаянна не атрымліваецца ні ў каго. Нельзя себя постоянно ограничивать в покупках и вот жизнь в режиме строжайшей экономии. Рано или поздно ты сорвешься, накупишь всякой бесполезной, ненужной фигни. Рэжым жорсткай эканоміі спрацоўвае толькі на нейкі перыяд, але цягам жыцця эфектыўнай можа быць толькі тактыка разумнага спажывання, не купляць лішняга і адсочваць свае траты. $400. Ну, вы понимаете, что $400 это можно купить другой ноутбук, новый. Яны пільна сочаць за заробкамі грамадзян і павольненько, каб не напалохаць, забирают свое. 6 кондитеров только на кухне работают. Ну и, естественно, не спим около 2-3 суток.
Рамантаваць электроніку стала небяспечна. Сертыфікацыю сервісных цэнтраў адмянілі 3 гады таму, і кваліфікацыю майстроў у іх цяпер ніхто не кантралюе. Адразу ж з'явіліся тыя, хто навязвае кліентам непатрэбны дарагі рамонт. Тацяне адрамантавалі тэлефон на 160 рублёў, а праблема засталася. Жанчына звярнулася ў суд і выйграла, а пачалося ўсё з навігатара ў тэлефоне. Показывает, где мы едем. Ну вот сейчас он вообще не реагирует. У майстэрні, якую нас знайшла ў інтэрнэце, ёй паабяцалі, што за 30 рублёў хутка ўсё выправяць. Па тэлефон прыехаў кур'ер, потым патэлефанаваў майстар. Потом они звонят, как забрали телефон, и говорят, что у вас GPS-модуль нужно под замену брать. И еще вам надо восстановить GSM-модуль, восстановить цепь питания, потому что там вы заряжали, скорее всего, там неправильно. Кошт рамонту вырас да 160 рублёў. Тацяна пагадзілася на ўмовы. Але калі яна забрала тэлефон і праехала 10 хвілінаў з навігатарам, то зразумела, што нічога не змянілася. Вярнула прыладу паводле гарантыі ў майстэрню, але навігатар гэтак і не запрацаваў. Тады з'явіліся падазрэнні, што тэлефон наогул не рамантавалі. Ну, по винтам видно, то есть человек, который занимается телефонами, сказал, что телефон себе не вскрывали. Если бы они скрывали, они бы в любом случае сняли бы защитное стекло. Старога GSM-модулю, які ў майстэрні нібыта замянілі на новы, на ўласныя вочы спадарня не бачыла. У рукі яго не аддалі. Тацяна звярнулася ў суд, каб спагнаць заплачаныя за рамонт грошы і выйграла справу. Але ейны выканаўчы ліст 5-й у чарзе да гэтай майстэрні. Як пазней высветлілася, абураных кліентаў гэтак шмат, што яны ўжо аб'ядналіся ў групы і звяртаюцца па дапамогу ў міліцыю і пракуратуру. Але там падставаў для крымінальнай справы не бачаць. Схема з усімі аднолькавая. Бяруць тэхніку, знаходзяць у ёй шмат праблемаў і прапаноўваюць дарагі рамонт. Адмаўляешся, ціснуць і не аддаюць тэхніку. Завтра неизвестно еще. У нас пункт выдачи не работает. Что не работает? Пункт выдачи отказной техники вообще до 12 мая не работает. Давайте просто мы сделаем подешевле вашу технику. Александр з цяжкасцю забраў свой ноутбук. Ён хацеў толькі замяніць клавіатуру ў прыладзе, а яму налічылі тэрміновага рамонту на 800 рублёў. І выставілі ўмову: або дарагі рамонт, або клавиатуру не меняем. $400. Я ему сообщил, этому ремонтнику, что говорю, ну вы понимаете, что $400 это можно купить другой ноутбук, новый. Он мне сказал, ну вы нигде этого не исправите. Як вынік, у іншым месцы праблему вырашылі за 80 рублёў. Адрас майстэрні, на якую скардзяцца гледачы, перыядычна мяняецца. Мяняюцца назвы і юрыдычная рэгістрацыя, але кліенты кажуць, што працаўнікі адны і тыя ж. Ці вось на дакуменце з новай назвай стаіць старая печатка. Фенікс Інтэрком – гэта ўжо 3-я назва фірмы. Дагэтуль былі Вараг Сервіс і Digital Майстер. На кожнай вісіць шмат выканаўчых лістоў судоў. На жаль, афіцыйнага каментара ад дырэктара дамагчыся не атрымалася, але неафіцыйны дырэктар кажа, что працуе тут недавно. Если бы изначально фирма пришла в руки мне, вопросов бы никаких не было. Я думаю, судов бы этих не было. А в том состоянии, в котором есть, я не знаю, что будет дальше делать. У пошукавіках кампанія прэзентуецца як афіцыйны сервісны цэнтр ад самых папулярных брэндаў тэхнікі. Але мы спраўдзілі. На сайтах саміх вытворцаў сярод аўтарызаваных сервісаў у Менску яго няма. На сайте сервисного центра, если это авторизованный сервисный центр, у него обязательно должны быть сертификаты. Также могут располагаться на сайте еще сертификаты инженеров, которые проходят обязательное обучение у производителя. Калі вы шукаеце надзейны сервіс, то вас павінна насцярожыць адсутнасць на сайце звестак аб юрыдычнай рэгістрацыі кампаніі, яе назве і адрасе. Калі тэхніку забірае кур'ер, то перадавайце яму яе толькі ў абмен на квітанцыю, напрыклад, ад кур'ерскай службы. Если это курьер от сервисного центра, то он должен предоставить квитанцию сервисного центра, поскольку заявка оформляется заранее, данные составляются заранее. А надзейней за ўсё прывозіць дарагую тэхніку самастойна ў офіс, каб пабачыць на ўласныя вочы, што гэта за сервіс і наколькі ён сур'ёзны. У той жа час дзіўна, што ў нашай зарэгуляванай дзяржаве працу службаў, на якія масава скардзяцца кліенты, ніхто не можа прыпыніць ужо каторы год. Тып сувязі, которым карыстаецца грамадства, гэта індыкатар яго паспяховасці, з гледзяшча кожнага, хто прызнае тэхнічны прагрэс. Не прызнаюць прагрэсу хіба што нешматлікія дзівакі. І таму рынак сувязі спачатку імкліва рос, потым стабілізаваўся, а зараз ужо машыннае даенне ўладальнікаў мабільных апаратаў набыло завершаныя формы.
Пра кошт сувязі і перспектывы сувязі сённяшняя рубрика «Шалёныя грошы». Цуд сумяшчэння вылічальнай машыны з тэлефонам, тэлевізарам, радыёпрыёмнікам, я не ведаю, з чым яшчэ, робіць змяненні ў грамадстве такія, што да іх трэба пільна прыглядацца, каб будучыня не зрабілася нечаканай. Пачнем з таго, што даўней звалася электронна-вылічальная машына. Цяпер такія апараты ёсць у кожнай сацыяльна актыўнай сям'і, і яны звязаны паміж сабой у сетку, которая з'яўляецца часткаю сеткі глобальнай. Уявіце сабе гэтае павуцінне электрычных, старых тэлефонных і сучасных аптычных кабеляў, которымі аблытаная ўся зямля, вышкі мабільнай сувязі, якімі яна ўтыканая, а цяпер і чароды спадарожнікаў, што вакол яе лятаюць. Уся яна робіцца дзеля устойлівай сувязі уладальнікаў розных рэчаў, которым не сядзіцца на месцы з іхнымі рэчамі, ну а таксама апаратаў паміж сабой. Грамадзяне тупяць у кішэнныя апарацікі, размаўляюць з іх дапамогаю, слухаюць музыку, чытаюць кнігі, перасылаюць і крадуць адно ў аднаго грошы, нават ваююць з іх дапамогаю. Як жа ж грэшным без вайны? Атлусценне і падслепаватасць дзяцей робяцца масавай з'яваю. Абарот бізнесу сеткавых гульняў у свеце пераваліў за 100 мільярдаў даляраў. Парнаграфія займае да 70% трафіку. Карацей, усім весела, і старым, і малым, і прадаўцам, і спажыўцам. І на шляху гэтай магутнай плыні ў нашым краі адна грэбля, як і з наркотыкамі. Беднасць. Толькі вось дзеля нашай беднасці мы на 32-м месцы ў свеце. Хаця адначасова адмыслоўцы нашы ствараюць прадукты канкурэнтныя і прывабныя. Даступнасць сучасных тэхналогій, як бачна, патрабуе пэўнага дабрабыту, што адразу відаць па кошце доступу да мабільнай сувязі адносна нацыянальнае багацця. Тут наша месца 54-е. Трэба неяк узбагачацца. Агульны ўзровень дабрабыту прадвызначае тарыфную палітыку прадаўцоў. Яны пільна сочаць за заробкамі грамадзян і павольненька, каб не напалохаць, забіраюць сваё. Насельніцтва, ў сваю чаргу, лічыць паслугу вартай кошту, не надта ўпіраецца і плаціць ужо больш за 5%. Паслугі сувязі абагналі такім чынам тытунь і гарэлку, і за жыццё аднаго пакалення па сваім памеры выраслі больш, чым удвая. Галоўнае, зусім не з-за скарачэння п'янства і палення, а дзеля сваёй карыснасці. За непатрэбнае плаціць не прымусіш. Што з усім тым рабіць? Як на маю думку, то сучасны і дарагі рыштунак вымушае сканцэнтравацца на тым, як з ягонаю дапамогаю больш зарабіць, палепшыць сваё жыццё і навучыць дзяцей чаму добраму. Так што поспехаў! Кажуць, што свята закаханых – гэта першым чынам свята амерыканскіх маркетолагаў, якія прыдумалі добрую нагоду разварушыць спажыўцоў не ў сезон. Беларускаму бізнесу замежнае свята таксама дапамагае зарабляць. Это очень большое событие, к которому мы начинаем готовиться уже заранее, за месяц. То есть мы уже за месяц закупаем все коробочки, упаковку на букеты. За 3 дня мы уже закупаем саму клубнику, чтобы она была максимально свежей. Ксенія разам са сваім хлопцам Артёмам займаюцца кандытарскай справай, робяць букеты з трускаўкамі і капкейкі. Клубніцы ў шакаладзе – іхняя фішка. А этот бизнес мы увидели в Москве, просто листали ленту в Инстаграм, увидели что-то красивое, решили попробовать сразу же в следующий день. Купили клубнику, начали тренироваться. Пакуль ім замаўляюць у сярэднім па 2-3 букеты штодзень коштам па 50-100 рублёў. На святы продажы выбухаюць. Апошні раз на дзень маці у прадпрымальнікаў сышло на букеты 70 кілаграмаў трускавак. На дзень Святога Валентина плануюць закупіць ужо 100 кілаграмаў. Собираем команду, чтобы осилить эти объемы, потому что вдвоем справиться просто невозможно. И в частности, чаще всего работает с нами 6 человек, то есть 6 кондитеров только на кухне работают. Вот. Ну и, естественно, не спим около 2-3 суток. Замовы пачынаюць прыходзіць за тыдзень, большасць праз Інстаграм. Самыя актыўныя пакупнікі салодкасцяў дзяўчыны ад 18 до 30, але на свята закаханых становяцца актыўней і хлопцы. Аднак галоўным святам году для прадпрымальнікаў усё роўна застаецца 8 сакавіка. 8 марта не сравнится ни с чем абсолютно. Хто яшчэ рада 14 лютаму? Прадаўцы падарункаў і сувеніраў, бо нават калі чалавек набудзе толькі одну паштоўку, гэта ўжо плюс 5 рублёў. Мы перед праздниками покупаем открытки, брошки и стикеры, потому что мы уверены, что это всегда купят, 100%.
Раскупленым рызыкуе быць усё, на чым намалявана сэрца ці напісаныя словы пра каханне. Больш актыўна падарункамі цікавяцца жанчыны, а яны прадумваюць усё загадзя. Таму наплыў пакупнікоў адчуваецца некалькі дзён. Можно подарить кожаные браслеты. Можно подарить майку с крутой надписью. Жанчынам 14 лютага часцей за ўсё дораць рамантычную вячэру, валянцінку або кветкі. Мужчыны атрымліваюць усё тое ж самае, толькі замест кветак парфуму. А 20% беларусаў увогуле не адзначаюць гэтае свята. Зіма для кветкавых крамаў – гэта мёртвы сезон, а з дня закаханых усё пачынае мяняцца. У гэты дзень мужчынам тут сапраўды не праціснуцца. І нават калі падвысіць кошты, кветкі ўсё роўна разыдуцца. Если в обычные дни у нас работает один флорист, то в такие праздничные дни у нас уже 3 флориста. Кто-то один именно занимается заказами. Больш за букеты зараз модныя кветкавыя кампазіцыі ў скрынках і кошыках. Такая, напрыклад, на святы будзе каштаваць каля 35 рублёў. Если на 8 марта мужчины больше предпочитают дарить тюльпаны, то на 14 февраля это розы. Як ніколі, у гэты дзень добра ідуць дадаткі. Маленькія паштовачкі да кветак, упрыгожванні ў выглядзе сэрцаў і шарыкі. Калі б не дзень Валенціна, кветкавы бізнес бы спаў да сакавіка. Таму кемлівым маркетолагам можна толькі падзякаваць.